Як разнастайная Беларусь у прыродных праявак, также шырока прадстаўлена яна і ў мастацкім вырашэнні. Больш як 2 дзесяткі пейзажаў перыяду сярэдзіны 20-го, пачатку 21-го стагоддзя знакамітых беларускіх мастакоў прапануе гамяльчанам Нацыянальны мастацкі музей. Выстава жывапісу «Прасторы вольнай зямлі» урачыста адкрылася ў гомельскім палацы культуры чыгуначнікаў. Гэта першы крок у нашым супрацоўніцтве паміж Нацыянальным мастацкім музеем і беларускай чыгункай, у прыватнасці у гомельскім яе аддзяленнем. Мы зараз прэзентуем выстаўку «Беларускі пейзаж 50-х 2000-х гадоў» з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея. Гэта выстаўка літаральна месяц назад была экспанавалася ў нашым музеі. Дэталізаваны пейзаж Карубы і імпрэсіяністычны Рэя і Карасёва. Сярод палотнаў і творы гомельскіх мастакоў Вашчанкі, Ландарскага. У сваіх творах беларускія мастакі дзеляцца сваім разуменнем таго, што ў прыродзе няма чорнага і белага, як няма дрэннага і добрага надвор'я. І сваё жыццё шэрым ці каляровым мы робім самі. Наш беларускі пейзаж, ён мае сваю мастакоўскую адметнасць, таму што ў нас, па-першае, розныя поры годы, якія даюць магчымасць пісаць і зіму, і вясну, і лета. Ну і, канешне, каларыстычныя адносіны мастацкія, безумоўна, у кожнага мастака свае. І кожны выказвае сваю такую філасофскую думку наконт пейзажа. Выстава «Прасторы вольнай зямлі», прымеркаваная да 150-годдзя беларускай чыгункі, будзе працаваць да сярэдзіны красавіка. Гамяльчане могуць наведаць яе бясплатна. Алена Трацэнка, Настасья Кучынская, Александр Харлампаў, тэлерадыёкампанія «Гомель».